Магілёў – адзін з самых старажытных беларускіх гарадоў. Ён быў заснаваны на трох узвышшах на беразе Дняпра. Свой першы герб з выявай мураванай вежы Магілёў атрымаў у 1577 годзе разам з правам на самакіраванне. У горадзе пачалі развівацца рамёствы. Пячаткай з гербам местныя рамеснікі адзначалі свае вырабы. Гэта быў своеасаблівы знак якасці. Горад хутка будаваўся, вакол яго ўзводзіліся буйныя абарончыя сцены. Была пабудавана ратуша, з якой звязаны кур'ёзны гістарычны факт. Па недагляду архітэктара яна будавалася аж 3 разы. У сярэдзіне 16 стагоддзя Магілёў стаў самым буйным гандлёва-рамесным цэнтрам у дзяржаве. Магілёўскія купцы падтрымлівалі тарговыя сувязі больш чым 60 еўрапейскімі гарадамі. Магілёўцы заўсёды былі гатовы абараніць свой горад ад чужаземцаў. Непакорныя і вольныя духам, яны праганялі тых, хто квапіўся на іх свабоду. Гістарычныя падзеі спрыялі таму, што ў 1661 годзе горад атрымаў новы герб, сімволіка якога больш дакладна адлюстроўвала гісторыю і дух Магілёва. Гэты герб існуе і зараз.